эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко сёння звярнуўся са штогадовым пасланнем да беларускага народа і нацыянальнага сходу. Гэты год павінен стаць пераломным у пераадоленні негатыўных тэндэнцый у эканамічнай сферы, падкрэсліў кіраўнік дзяржавы. Ён яшчэ раз вызначыў галоўныя прыярытэты дзяржавы: захаванне прынцыпаў сацыяльнай справядлівасці, забеспячэнне макраэканамічнай стабільнасці, раўнапраўны дыялог з Захадам і шматвектарная знешняя палітыка. Пасланне прэзідэнта актыўна абмяркоўваецца ў грамадстве. Штогадовае пасланне прэзідэнта беларускаму народу – гэта не доўгатэрміновая праграма стратэгіі развіцця краіны. Кіраўнік дзяржавы агучыў мэты і канкрэтныя задачы, якія трэба вырашыць менавіта ў 2016 годзе. Яны закранаюць палітыку, эканоміку, сацыяльную сферу, адукацыю, культуру і спорт. І ўсюды патрэбны рацыянальны і прагматычны падыход. Рэабілітаваць праблемныя прадпрыемствы трэба за кошт інвестыцый і новых тэхналогій. Гэта прывядзе да аптымізацыі штату. І вось тут паўстае праблема эффективной занятости работников, створения новых працоўных местов. Мы сохраняем большое количество рабочих мест, которые с социальной точки зрения оправданы, но с экономической точки зрения в условиях глобальной конкуренции, в которой мы участвуем, их невозможно содержать. И речь идет о реструктуризации. То есть речь идет о том, что нужно ликвидировать неэффективные рабочие места и заменить их на более эффективные. Минуя массовое высвобождение, минуя попадание человека в состояние безработицы, государство на данный момент готово и работники обучены оказать содействие и предприятиям, и высвобождаемым работникам плавно перейти с неэффективных рабочих мест в эффективные рабочие места. Так само президент краіны засяродзіў увагу и на активном развитии инновационной деятельности. Мы стараемся сделать ставку в легкой промышленности именно на инновации и придумать такие новые идеи, предложить промышленности, которые бы помогли предложить товар более инновационный, высокого качества. Это касается и второй кожи с нанопокрытиями, это касается производства одежды для МЧС, это касается производства для медицины, изделий медицинского назначения. Александр Лукашенко закрануў и проблемы системы аховы здоровья. Трэба позбавиться чэргаў у поликлиниках. Для гэтага ёсць усё необходное. Глава государства говорил о том, что в поликлиниках не должно быть очередей, это правильно. Говорил о том, что нужно вводить электронные талоны, электронные рецепты. Это все правильно, это упростит и работу врачей, опять же, и жизнь простых людей. 2016 год у Беларуси объявлены годом культуры. Менавіта яна, на думку президента, павінна выконваць актыўную ролю ў згуртаванні народа. Да таго ж, кожны укладзены ў будаўніцтва объектаў культуры рубель павінен прыносіць карысць. Ведь важно еще и то, что вот этот вложенный рубль, он оборачивается формированием какого-то вот положительного, позитивного имиджа нашей страны или города, или поселка. Он оборачивается привлечением внимания к тому, что мы имеем и что мы сохраняем. У сваім пасланні беларускаму народу Александр Лукашенко узняў шмат надзённых тэм, якія патрабуюць вырашэння, а дапаможа ў гэтым арганізаванасць і ініцыятыва, мабілізацыя ўсіх рэсурсаў і ўменне эфектыўна гаспадарыць народнай зямлі. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, навіны Віцебск. Чвэрць палёў у Віцебскай вобласці ўжо засеяны. Халаднаватае надвор'е некалькі запавольвае тэмпы работ. Палову запланаваных плошчаў вось-вось засеяць паўднёвыя раёны вобласці. Рэпартаж з палёў Віцебскага раёна Віктора Праліча. У агропромысловом филиале Витебской бройлерной птушкафабрики работа на полях кипит с ранку до вечера. Треть землю, а усяго их тут только под яровые культуры отведено каля 6000 гектар уже засеяны. Акцент мы уделили кормовым культурам, потому что на сегодняшний день у нас дойное стадо составляет 2120 голов, 6000, почти 6000 скота, поэтому скот нужно кормить. И с учетом вот этих всех позиций мы пересмотрели именно свои посевные площади. Закупили и трав различных видов. Преобладанием бобов планируем посеять 145 гектар именно бобов для увеличения белкового сырья. Специалисты начинают рыхтоваться до весновых работ яшчэ зимой, досконало вывучают технологичные карты земель, что дозволяет створить оптимальный план унесения туков. Гэта гроши, раскидываться ими сегодня никто не собирается. Именно дифференцированное внесение минеральных удобрений, так как они очень дорогостоящие, позволит нам
более эффективно их использовать. То есть мы вносим столько, сколько подсказывает нам агрохімічнае обследование. Адны аграры актыўна сеяцца, іншыя Курудакова пакуль толькі рыхтуюць глебу для будучых пасяўных работ. Штогод увесну тут наступае час збіраць каменне. З'ява звыклая для многіх паўночных раёнаў вобласці. Камни мешают в технологии для качественной обработки почвы и в последующем для сева зерновых культур. Это как бы рассматривается с одной стороны, но в то же время рассматривается с другой стороны как экономия денежных ресурсов на запасные части, так как из-за камней много техники выходит из строя. У цэлым жа на сёння прадпрыемства засеяла трэць сваіх плошчаў. Скончыць працэс палявых работ плануюць да 15 мая, сяўбой кукурузы. Віктор Праліч і Дмітрый Коту, навіны, Віцебскі раён. Сёння дзень профілактыкі хвароб сэрца. За мінулы год у Віцебскай вобласці хваробы сістэмы кровазвароту забралі жыцці больш як 7,5 тысяч чалавек. Дарэчы, кожны сёмы быў у працаздольным узросце. І хоць гэта самы нізкі паказчык сярод рэгіёнаў Беларусі, медыкі не супакойваюцца. Як заставацца ў страі і падтрымліваць палымяны матор у форме, Юліі Устінавай нагадалі кардыёлагі. Пенсионер з Полацка Владимир Маслоўскі – пациент Витебского областного кардиологичного диспансера. После инсульта и операции проходит реабилитацию, идя на поправку. Вот после занятий здесь чувствую, проходят эти боли и вообще чувствую нормально, уже дозированная нагрузка для меня уже не сложно. Кожны пяты дарослы жыхар паўночнага рэгіёна пакутуе на артэрыяльную гіпертэнзію. Гэта самы распаўсюджаны ў свеце сардэчна-сасудзісты сіндром. Кожны трэці дарослы мае паталогію сардэчна-сасудзістай сістэмы. Кардыёлагі гатовы аказваць дапамогу, якая адпавядае сучасным стандартам. Лячэбна-дыягнастычны працэс удасканальваецца. Віцебскі кардыялагічны дыспансер атрымаў ангіёграф. Зараз ідзе монтаж абсталявання. У маі-чэрвені чакаецца адкрыццё ангіяграфічнага комплекса. С открытием ангиографического комплекса на базе кардиодиспансера встал непосредственно вопрос о создании серьезного кардиологического центра на базе кардиодиспансера. Для этого нужно всего лишь немного – строительство нового корпуса и перенос сюда кардиохирургической службы. И тогда мы можем смело сказать, что будем идти в авангарде решения данной проблемы в республике. У рэгіёне самы нізкі ў краіне паказчык смяротнасці ад хвароб сістэмы кровазвароту. З аднаго боку, гэта эфектыўная работа медыкаў, з другога – актыўная прапаганда здаровага ладу жыцця. Юлія Устінова, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Да іншых тэм. Удзельнікі з Аргенціны і Калумбіі сёлета ўпершыню прымуць удзел у конкурсе маладых выканаўцаў на міжнародным фестывале мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Усяго на дарослыя і дзіцячыя вакальныя спаборніцтвы заяўлены прадстаўнікі 28 краін свету. І гэта рэкорд. Падрабязнасці арганізатары форуму агучылі падчас прэс-канферэнцыі. У афішы юбілейнага 25-го славянскага базару больш за 100 мерапрыемстваў. Зоркі сусветнай велічыні, мастацкія выставы, тэатральная программа, фэст вулічнага мастацтва на 7 вятрах. На сёлетнім форуме многое будзе упершыню. В первую очередь мы будем вспоминать самые интересные моменты, которые были за 25-летнюю историю. Начнем с концерта, с гала-концерта открытия. И, конечно же, он будет самым звездным, я в этом уверен, потому что практически там все заслуженные народные артисты, все известные имена, очень много у нас представителей разных стран мира, известных, популярных. Практически все хиты будут звучать, поэтому нет никаких сомнений, что концерт открытия он запомнится надолго на фестивальному зрителю. Юбілейны 25-й міжнародны фестываль «Славянскі базар» у Віцебску пройдзе з 14 па 18 ліпеня. Сёння ў касах горада і праз інтэрнэт выкуплена ўжо каля 16 тысяч білетаў на мерапрыемствы форуму. Заўтра пачнецца трэці этап іх продажу на спектаклі і канцэрты ў канцэртнай зале Віцебск.
Гала-канцэртам завяршыўся абласны этап 11-го рэспубліканскага фестывалю «Вясёлкавы карагод». Свае магчымасці прадэманстравалі дзеці ад 3 да 18 гадоў з 14 спецыялізаваных устаноў. Лепшыя з іх выступяць у фінале рэспубліканскага фестывалю, які адбудзецца ў нацыянальным адукацыйна-аздараўленчым цэнтры Зубраня. Уражаннямі дзеліцца Святлана Макаева. Да пачатку канцэртнай праграмы можна было азнаёміцца з выставай выяўленчай і дэкаратыўна-прыкладной творчасці дзяцей, якія выхоўваюцца ў дзіцячых дамах, школах-інтэрнатах і спецыялізаваных установах адукацыі. Многія з іх сіроты пры жывых бацьках. Абласны этап 11-го фестывалю аб'яднаў больш за сотню здольных выканаўцаў. Сэрца кранала кожнае выступленне. Молодцы ребята, участники фестиваля, молодцы родители, молодцы воспитатели, руководители учебных заведений, потому что это дети у нас особенные, с которыми нужна особая душа для работы. Конечно, они заслуживают уважения, и тот труд, который мы видели на сцене, конечно, мы все очень признательны. Мэта фестывалю працягнуць увагу дзяцей да спадчыны народнай творчасці, да мясцовых традыцый, далучыць да сучаснага музычнага, песеннага і танцавальнага мастацтва. Кожны юны выканаўца разлічваў на поспех. Мы очень долго репетировали этот танец без козырка и уверены, что он понравился всем. Это большая очень радость участвовать в таком большом конкурсе и что тебя видит почти вся Беларусь, вся наша страна. Что я очень рада, что попала на этот конкурс, и все мои друзья тоже. Перад членамі журы стаяла няпростая задача аддаць свой голас за лепшага выканаўцу песні, танца, выразнага чытання будучых мадэльераў, бо кожны з іх прыклаў шмат намаганняў, каб стаць пераможцам. Мы видим самые лучшие номера, и здесь витебчане показали тоже замечательный концерт, замечательную выставку. Мы думаю, что будут у нас проблемы с награждениями, потому что очень сложно выделить лучшие номера из тех, которые все лучшие. Кожны ўдзельнік абласнога этапу фестывалю атрымаў дыпломы і падарункі, а пераможцы прымуць удзел у рэспубліканскім гала-канцэрце фестывалю «Вясёлкавы карагод», які адбудзецца ў нацыянальным цэнтры Зубраня і застануцца там на аздараўленчую змену. Святлана Макаева, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Кожнаму рэгіёну краіны па сукенцы. Калекцыю адзення «Мая радзіма Беларусь» распрацавалі і шылі педагогі і навучэнцы Віцебскага індустрыяльна-тэхналагічнага каледжа. 8 убораў, кожны з якіх увабраў прыгажосць асобнага рэгіёна краіны, сталіцы і ўсёй Беларусі. Будучыя швачкі разам з выкладчыкамі сабралі гістарычныя матэрыялы аб населеных пунктах і увасобілі ў наглядных метадычных распрацоўках. Такі строй у паўсядзённым жыцці не апранеш, затое ён заўсёды будзе ў трендзе. Знаковых исторических мест, так скажем, в каждой области. Памятники, известные люди. Вот это вот все мы собрали и на каждое платье вот в виде принта попытались нанести. Головной убор у белорусочек издавна был веночек, поэтому создали такие белорусские веночки. Рушники, они немножко у нас такие стилизованные, но поскольку рушник – это предмет быта, который в каждой белорусской семье есть и применяется в разных обрядовых моментах, то, конечно, здесь уместно его присутствие. «Моя радзіма Беларусь» стала працягам калекцыі гербы Віцебскай вобласці. Гэта больш за 20 касцюмаў з эксклюзіўным ручным аздабленнем, вышыўкай і аплікацыяй. Калекцыйныя сукенкі выкарыстоўваюць падчас урачыстых культурных мерапрыемстваў і патрыятычных акцый. Дарэчы, адзенне, пашытае навучэнцамі каледжа, добра прадаецца. Кошт эксклюзіўных сукенак і паліто ад маладых дызайнераў даступны. І гэтым часта карыстаюцца самі навучэнцы каледжа. На гэтым пакуль усё, яшчэ больш навін у нашых наступных выпусках. Да сустрэчы! У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачнае з праясненнямі надвор'я. На большай частцы тэрыторыі ападкі, дождж, ноччу мокры снег. Вецер заходні 5-10 метраў у секунду. Днём месцамі парывы да 15-20 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу 0+5, днём ад 5 до 10 градусаў цяпла. У Віцебску ўначы +1-3, днём 5-7 градусаў вышэй за 0.